Люблю цябе такой, якая ёсць, зямля моя, зямля бацькоў святая, моя слязінка са святла наскрозь, маё прычасце, мой святлісты лёс. Живем и не задумываемся, яким валодаем багаццем. Ходим по гэтай зямлі и не усведомляем, что за скарб схаваны у ёй. Наши рэкі, азёры, курганы, могілкі, святыні. А за імі векавыя легенды і паданні, загадкавы і таямнічы подых далёкай гісторыі. Па старажытнай мясцовай легендзе на месцы, дзе сёння стаіць царква святых апосталаў Пятра і Паўла, а перш была свята-іллінская царква, было з'яўленне Маці Божай. У той дзень стаяла гарачыня. На небе не было ні воблачка. І жнеі, якія працавалі ў полі на правым беразе Віліі, знемагалі ад спёкі. Адна з жанчын падняла вочы да неба і ўбачыла воблачка, вельмі падобнае да Маці Божай. Яно плыло з боку смаргоні. Жняя аклікнула астатніх жанчын, і ўсе яны заўважылі, як на ўзгорку воблачка пераўтваралася ў жанчыну, ад якой ішоў дзівосны свет. Прыбегшы на тое месца, жанчыны знайшлі на камяні адбітак невялічкай ступні. Тады тагачасныя мясцовыя жыхары і вырашылі пабудаваць тут царкву. Першыя задакументаваныя сведчанні аб святлянскай царкве адносяцца да 1784 года. Першапачаткова яна была драўлянай. Каменная ж царква была пабудавана ў 1875 годзе, пра што сведчыць запіс у штогодніку «Абзор Віленскай губерніі». Найстарэйшы з вядомых сёння фотаздымкаў свята-іллінскай царквы адносіцца да пачатку мінулага стагоддзя. Падчас Першай сусветнай вайны царква святога прарока Іллі атрымала значныя пашкоджанні. І дагэтуль магутнае бетоннае ўмацаванне за могілкамі шарэе, як старая рана на святлянскай зямлі. Па ўспамінах мясцовых жыхароў храм быў разбураны падчас артылерыйскага абстрэлу, а рэшткі пабудовы канчаткова разабралі ў пасляваенны час. Аднавіць царкву святога прарока Іллі было ўжо немагчыма. Тады побач з руінамі паставілі часовы драўляны храм, у якім праходзілі службы з 1922 па 1936 гады. Ініцыятыва будаўніцтва новай царквы належала пратаіерэю Уладзіміру Роўдзе. Будавалі яе на месцы былога свята-іллінскага храма, пад руінамі якога знаходзіліся склепы з пахаваннямі. Перад пачаткам работ быў адслужаны малебен. Царква ўзводзілася талакой, і кожны рабіў той унёсак, які мог. Багатыя людзі ахвяравалі лес, дошкі, давалі грошы, бедныя – уласную працу. Цэментныя блокі адлівалі на месцы, і смаргонскія муляры муравалі з іх сцены. Усе работы вяліся ўручную. 17 верасня 1939 года Заходняя Беларусь увайшла ў склад БССР. На Смаргоншчыну прыйшла савецкая ўлада. І вядома ж, аб дальнейшым будаўніцтве царквы можна было забыцца. Падчас Вялікай Айчыннай вайны храм быў зачынены. Правядзенне набажэнстваў аднавілася толькі ў 1946 годзе. З верасня 1963 года і да пачатку 1990-х гадоў храм выконваў ролю гарадской царквы, якая тады была зачынена.
У 2019 годзе царкве святых апосталаў Пятра і Паўла у вёсцы Святляны Смаргонскага раёна быў нададзены статус гісторыка-культурнай каштоўнасці. Помнік архітэктуры неарэтраспектыўна-рускага стылю сінадальнага кірунку. Яна была пабудавана па тыповаму праекту, зацверджанаму найсвяцейшым урадавым сінодам і міністэрствам унутраных спраў Расійскай імперыі. Разам з тым, храму уласцівы рысы архітэктуры міжваеннага перыяду 30-х гадоў 20-го стагоддзя, якія адлюстроўваюць новы погляд і свежую інтэрпрэтацыю аўтарамі праекту традыцыйнага архітэктурнага рашэння. Храм вырашаны прамавугольным у плане аб'ёмам пад двухсхільным дахам, над якім узведзены васьмігранны барабан з цыбулепадобным купалам. Да франтальнага фасада далучана двух'ярусная чацверыковая званіца, накрытая шатром з макаўкай. Плоскасныя бакавыя фасады рытмічна расчлянёныя прамавугольнымі аконнымі праёмамі. Апсіда вылучана аднаярусным драўляным іканастасам. У якасці асноўнага будаўнічага матэрыялу выкарыстаны бутабетонныя блокі. Унутры малітоўная зала перакрыта драўляным корабавым скляпеннем і адкрыта у васьмігранны светлавы барабан. Побач з царквой умацаваны каваны крыж, які вянчаў існуючую на гэтым месцы да Першай сусветнай вайны царкву святога прарока Іллі. Крыж, які бачыў боль і смутак, разбурэнні і выпрабаванні беларускага люду і беларускай зямлі. Як нямы сведка сівой даўніны, ён маўкліва нагадвае нам, што тут наша гісторыя, тут нашы карані, тут напеўная родная мова, тут жывём мы.